Жыхароў вёскі Абяроўшчына Паўла і Кацярыну Грышчукоў на сустрэчу да кіраўніка вобласці прывяла праблема дарогі, а дакладней яе адсутнасці. Сям'я пабудавала дом на выдзеленым участку, а дабрацца да яго цэлая паласа перашкод, асабліва пасля зімы. Таковой дороги не построено вовсе, то есть, грубо говоря, поле. Генплан прадугледжвае асфальтаваную дарогу да новых забудоў, але не ў бліжэйшы час. Як жа людзям дабірацца дадому зараз? Анатолий Лис прапанаваў мясцовым уладам вырашыць праблему наступным чынам. До них подъезда сколько тут, я не знаю, метров. Вы должны сделать временную дорогу, сделать небольшую вырезку и подсыпать гравием. Раз выделили, значит, раньше эти участки, то людям мы должны обеспечить подъезд, дом нормальный. Сям'я Грышчукоў таким рашением Анатолия Лиса засталася задоволенная. Обещал, что к 1 сентябрю должны организовать нам подъезд, подсыпать гравием дорогу. Так что, в принципе, мы довольны. Будем ждать, надеемся на положительный исход нашей проблемы. Задоволеная прыёмам і жыхарка Камянца Раіса Шыдлоўская. Прычына звароту жанчыны да кіраўніка вобласці – падтапленне дома і участка. Праблема паўстае кожную вясну на працягу апошніх некалькіх гадоў. Просила я ленёвку, приезжала, конечно, сюда тоже. Просила сапернёка, но ответа положительного, конечно. Вызывали мы МЧС, откачивали эту воду в этих погребах, в этих домах своих. И соседи откачивают постоянно. И это целая улица у нас вот затоплена. Вряд ли в ближайшее время кто-то будет делать ливневку. Это сложно, потому что, значит, и трудозатратно, и денег надо много. Значит, а вот как убрать воду, значит, с ваших участков, чтобы она не было, значит, это надо найти решение. Рашэнне мясцовай улады разом с коммунальными службами павінны знайсці ў самыя бліжэйшыя дні. Раиса Шыдлоўская супакоена, справа нарэшце зрушится с места. Очень довольная нашим председателем облсполкома Анатолием Васильевичем. Большое ему спасибо. Решено все положительно. Как будет решаться ваш вопрос? Будут делать нам отвод воды. Адметнасць гэтага прыёма грамадзян – малая колькасць пытанняў асабістага характару. Пераважная большасць зваротаў тычылася развіцця прадпрымальніцтва ў галіне сельскай гаспадаркі, пасажыраперавозак і іншых. Прадстаўнікі малога прадпрыемства «Сулак-Бетон» звярнуліся да Анатолия Лиса за падтрымкай. Для развіцця вытворчасці тратуарнай пліткі патрэбна сыравіна. Ёсць ідэя яе не закупаць, а распрацоўваць радовішча пяску і гравію самім. Пытанне, канешне, не з хуткавырашальных, належыць яго адпрацаваць. Мы обратились о выделении горного отвода. Горный отвод предоставляется по решению облсполкома. Губернатор нам не отказал, он сказал, если будете соблюдать процедуру законности, все будет хорошо. Мы вышли с очень хорошими эмоциями, поэтому будем двигаться в том направлении, в котором наметили. Усяго на сустрэчу з кіраўніком вобласці прыйшлі 14 чалавек, прычым не толькі жыхары Камянеччыны, але і Баранавіцкага, Ляхавіцкага і Брэсцкага раёнаў. Вырашэнне ўсіх пытанняў Анатолий Лис узяў на асабісты кантроль. Людмила Салдзіна, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».